Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зміцер і чацвёртая частка романа Сергея Пісецкага «Жыццё разброенага чалавека». Калі спадабалось, як я читаю, ставьте падабайкі. Это важно для просоўвання канала. Пишите комменты. Калі не спадабалось, ставьте антиподобайки. Можете написать, какие я гады, козел. А можете написать что-нибудь доброе. И расшарвайте, калі ласка, расшарвайте. Это важно для того, чтобы відэа больше проглядали, прослухоўвалі. Ну, поехали. Третий месяц я без працы. Забраўшы свои документы з дырэкцыі пошты і тэлеграфаў, я адразу зарэгістраваўся на біржы працы. Кожныя пару дзён хаджу туды, каб даведацца, ці ёсць для мяне работа. З апошняга крадзяжу я маю яшчэ трохі грошай, бо гадзіннік таксама прадаў. Некалькі дзён я патураў сабе, лепей еў. Купіў на рынку ўжываныя добрыя чаравікі, бо мае вайсковыя танкі былі амаль зношаныя. У нейкага краўца на прадмесці трохі перарабіў вайсковую гімнасцёрку, прышыў да яе звычайныя гузікі. Шкадую, што не зняў пакойчыку, але гэта не галоўнае. Цяпер мне цёпла і маю шмат месцаў для сну. Гарышча, сутарэнні, дамы, што рамантуюцца. Засталыя грошы ўжываю ашчадна. Хаджу на танныя абеды да цёці Ёмці. Куру махорку і неяк існую. Можа, аднак, неўзабаве атрымаю працу, бо зарэгістраваўся не як спецыяліст-тэхнік тэлеграфу і тэлефону, але як фізічны работнік. Гэтак мне параілі на біржы працы. Мог бы паспрабаваць зноў нешта скрасці, але адчуваю ўнутраны супраціў. Не страх, не сорам, але неахвоту і агіду да гэткага заробку. Красці не цяжка. Горай з продажам скрадзеных рэчаў. Некалькі разоў надраліся мне добрыя магчымасці, але ўнікаў іх. Можа, ўсё ж атрымаю працу, ёсць трохі грошай, таму магу пачакаць. Па праўдзе, становішча маё цяпер нашмат лепшае, чым па звальненні з войска. Ведаю горад, лепш апрануты, маю крыху ў кішэні, каб пратрываць некалькі тыдняў. Аднаго дня я стаяў у доўгай чарзе да акенца на біржы працы. Вельмі знудзіўся. Мог бы сысці, але чакаў з-за абавязку перад сабою, каб дасягнуць мэты і даведацца, як звычайна, што для вас нічога яшчэ няма. Па зале швэндалася, перавальваючыся як качка з нагі на нагу, якаясь тоўстая цётка. Увесь час выцірала хусткай спацелы твар. Было тут больш паненак, якія не выглядалі на шукальнікаў працы, але самі мелі патрэбу ў несапсаваных прыстойных дзяўчатах для работы. Тоўстая цётка наблізілася да маладой, можа, 14-гадовай дзяўчыны, якая, калі на яе не пазіралі, у кутку залі энергічна чухала пальцамі знізу жывата. Я здзівіўся, чаму так робіць? Ці вашывая, ці карэлая? Пасля кароткай размовы з ёю тоўстая цётка дала дзяўчыне несці пусты кошык і накіравалася да выхаду. Ад пэўнага часу я бачыў, што па зале кружаляе стары мужчына. Дарма, што было горача. На ім было расшпіленае восеньскае паліто і фетравы капелюш. Ён таптаўся па зале, аглядаючы пільнымі вачыма людзей. Праслізнуў па мне прымружанымі шчылінкамі вачэй і пайшоў далей. Потым вярнуўся. Я зноў злавіў на сабе яго позірк. Неўзабаве заўважыў, што уважліва назірае за мною. Гэта мяне занепакоіла. Можа, шпех? А калі так, заспакоіў сябе, то доказаў няма. Хіба той цырульнік? Але што? Я таксама мог купіць скрадзены гарнітур. У той віле мяне ніхто не бачыў, але такая выснова мяне зусім не супакоіла. Я пачаў назіраць за дзядком. Не было сумневаў, той цікаваў за мной. У нейкую хвіліну яго засланілі некалькі праходзячых чалавек. Я пакінуў чаргу і хапатліва выйшаў на вуліцу. Азірнуўся некалькі разоў. Ніхто за мной не ішоў. Ніхто не сачыў за мной. За 2 тыдні я падаўся ізноў на біржу працы. Грошай у мяне было ўсё менш, і трэба было шукаць працу. Стаючы ў чарзе, я часта аглядаў вялікую залю, але не бачыў нідзе старога, які мінулым разам мяне упудзіў. Зато я зноў пабачыў тоўстую цётку, якая перавальвалася па зале, дапытліва аглядаючы дзяўчат, што шукалі працу.
Напэўна, яна выкінула тую вашывую, падумаў пра дзяўчыну, якая тады з ёю сышла. Азірнуўся. Перада мною стаяў дзядок у фільцовым капелюшы і ў расшпіленым восеньскім палето. На вуснах яго грала лёгкая усмешка, а прымружаныя вочы іранічна пазіралі. «Вы чаго хочаце?» – спытаў я непрыязна. «Прабачце, што перашкаджаю вам у гэтым цікавым занятку», – паказаў рухам далоні на чаргу. «Але хачу прапанаваць вам іншы занятак, больш прыбытковы, які зусім не перашкодзіць вам нудзіцца тут». «Я якраз чакаю выніку», – сказаў я. «І выдатна, чакайце. Толькі таму я звярнуўся да вас цяпер, бо баяўся, што вы знікнеце, як мінулым разам. Тады вы неяк таямніча выпарыліся, і ўчора вас не было. Вы мяне шукалі?» «Шукаў. Я хачу прапанаваць вам працу, але абмеркаванне гэтага зойме шмат часу. Магу пачакаць, пакуль вы абладзіце сваю справу ў вакенцы». Я вельмі зацікавіўся гэтымі словамі, але палічыў, што не трэба праяўляць празмернага запалу, таму не пакінуў адразу чаргі, хаця чакаць трэба было яшчэ доўга. Я сказаў: «Я ахвотна з вамі пагутару, можаце пачакаць мяне знадворку, бо тут душна і горача. А вы не знікнеце, як раней?» Пасміхнуўся дзядок. «Не маю прычын пазбягаць вас. Я зацікавіўся вашаю прапановай». «Добра, вы ведаеце цукерню «Чырвоны штрал»?» «Ведаю». «Вось там буду вас чакаць. Пакуль што да пабачэння». Стары адышоў. Чарга, у якой я стаяў, паволі пасоўвалася. Мяне падбурвала пакінуць яе, але не хацеў прыйсці ў цукерню заўчасна, бо выявіў бы гэтым сваё нецярпенне. Нарэшце дасягнуў акенца і пачуў добра вядомыя мне словы. «Пакуль нічога для вас няма». Гэтае «пакуль» доўжылася шмат тыдняў. Наогул, рэдка здаралася, каб нехта з чаргі атрымоўваў працу. На такое шчасліўца паглядалі з зайздрасцю. Найчасцей атрымоўвалі працу спецыялісты. Сталяры, цесляры, муляры, бляхары, шаўцы, слесары. Нават летам, калі ішлі будаўнічыя работы, толькі нязначная частка зарэгістраваных мужчын атрымлівала працу. Кабеты лягчэй знаходзілі занятак, як хатняя абслуга, гатэльная ці рэстаранная. Былі таксама запатрабаваныя нешматлікімі віленскімі фабрыкамі. Можа, таму, што жанчынам плоцяць менш, чым мужчынам. Некалькі разоў я прасіў чыноўнікаў, каб далі мне якую-небудзь працу, нават найменш платную. Я пагаджаўся працаваць як фізічны работнік, кур'ер ці падмятальшчык вуліц. Але калі з'яўлялася нейкая прапанова, на яе было шмат кандыдатаў, якія чакалі даўжэй за мяне. Я спехам падаўся ў цукерню «Чырвоны штрал». Яна была побач. Баяўся, што спазнюся. Заўважыў, аднак, з вуліцы праз вялікую вітрынную шыбу старуха, што сядзеў у глыбі і чытаў нейкае выданне. Я ўвайшоў у цукерню, дзядок не быў вельмі стары. Напэўна, меў не больш за 55 год. У валасах не меў і следу сівізны, толькі глыбокія і шматлікія зморшчаныя старылі твар. Затое вочы былі маладыя, жвавыя, вясёлыя і выглядалі з сеціва маршчын, як гарызлівыя дзеці. «Сядайце», – паказаў мне далонню на крэсла на іншым баку століка. Адразу ж паклікаў афіцыянта і замовіў гарбату з цытрынаю і канапкі з шчынкаю. Потым звярнуўся да мяне. «Вы маеце шмат вольнага часу?» «Колькі хочаце. У мяне няма ніякай работы. І я не ведаю, калі нешта знайду. Тады не будзем спяшацца. На двары спякотна, а тут холадна, прыемна. Гэта галоўная вартасць гэтай рэстарацыі. Зірніце на тых, хто сядзіць побач. Вы арыентуецеся, якога гатунку людзі тут збіраюцца?» Цукерня была невялікая. За столікамі сядзелі мужчыны ў сярэднім і сталым веку, размаўлялі прыглушанымі галасамі ці шэптам, праглядалі нейкія паперы. Твары ўсіх мелі напружаны, пільны выраз. «Падаецца, – сказаў я, – што гэта людзі, якія прыходзяць сюды не адпачываць і выпіць нечага, але каб абмеркаваць нейкія справы». «Правільна», – пасміхнуўся дзядок і сцвярджальна хітнуў галавою. «Людзі, як звяры, маюць свае улюбленыя месцы, дзе яны жыруюць, хаваюцца альбо палююць. Тут збіраюцца пераважна спекулянты.
Тут пачынаюцца і канчаюцца часам вельмі значныя гандлёвыя ці біржавыя аферы. Тут можна прадаць ці купіць амаль усё. Дыяменты, валюту, нават фальшывыя грошы. Тут за столікамі пераходзяць з рук у рукі мільённыя капіталы. Тут людзі багацеюць, а часам банкрутуюць на працягу некалькіх гадзін ці колькіх хвілін. Кутнія дзверы цукерні адчыніліся, і ўвайшла стройная, прыгожая, смуглая брунетка. За ёю спяшаўся паджылы, мажны, лысаваты мужчына. Я адразу пазнаў у іх пару, якая была ў сталовым пакоі дома, з якога я скраў адзежу і гадзіннік. Дзядок таксама звярнуў на іх увагу. Бачыце тую кабету, якая ўвайшла ў цукерню? Гэта таксама тавар, але ўжо куплены. Мяркую, што можа быць перапрададзены. Яна была дачкою збяднелай абшарніцкай сям'і. Бацькі яе нарабілі пазыкаў і знаходзіліся на мяжы згалення. У гэты час завітаў да іх пасланец лёсу у выглядзе таго лысаватага мужика, добра забяспечанага грашыма. Ён упарадкаваў іх маёмасныя справы і атрымаў за гэта прывабную жанчыну. Але ці верная яна яму? Спытаў я, маючы на думцы сцэну, якую бачыў у сталовым пакоі, калі выйшаў з яго муж брунеткі. Ці верная? Пасміхнуўся стары. Напэўна, не заўсёды ён у гэтым зацікаўлены. Ведаю, што яна спрытная і дапамагае мужу зарабляць. Яго прафесія – купля і продаж лесу, маёнткаў, дамоў. Зразумела, калі можна набыць гэта танна, а прадаць даражэй. Брунетка і яе муж селі да століка, за якім іх чакалі два старыя мужчыны, якія адрозніваліся ад іншых прысутных у цукерні выразам твараў і ўбраннем. Размаўляючы з дзядком, я піў гарбату, еў канапкі, меркаваў, якую ён мае да мяне справу. Раней ён сказаў, што аповед зойме шмат часу, таму я не спяшаўся з пытаннямі. Ён сказаў, што хоча прапанаваць мне працу. Гэта была для мяне найважнейшая рэч. Я прыйшоў да высновы, што праца будзе незвычайная, бо навошта марнаваць гэтулькі часу на папярэднія размовы. Таму я чакаў цярпліва далейшага працягу нашай размовы. Праз пэўны час дзядок пачаў распытваць у мяне пра мой матэрыяльны стан. Я сказаў, што ён вельмі кепскі, бо трэці месяц не магу знайсці аніякай працы і не маю нават дзе начаваць. З горыччу я адзначыў. Падчас вайны, калі мы ішлі праз Варшаву на фронт, у жніўні 1920 году закідвалі нас кветкамі, давалі папяросы, шакалад, цалавалі. Нейкая дзяўчына павесіла мне на шыю некалькі дзясяткаў срэбных медалікаў з выяваю Маці Божай Чэнстахоўскай. Я раздаў іх сябрам, а потым нас выкінулі на сметнік. Забралі нават анучы, плашчы, коўдры, запасную бялізну. Не далі маладым добраахвотнікам магчымасці далей навучацца. Не далі ані кропкі апоры, ані місы супу. Сытае і бяспечнае грамадства не пацікавілася лёсам тых, хто бараніў яго свабоду. Так, гэта жахліва. Дурныя, марныя людзі, сказаў стары. Падчас рэвалюцыі ў Расіі я бачыў мноства кінутых коней. Яны хадзілі галодныя, схуднелыя, страшэнныя. Ніхто іх не браў, бо не было пашы. Яны здыхалі на вуліцах. Галодны люд выразаў са здыхляціны кавалкі мяса. Але судзіць на лёс тых коней тысячы маладых жаўнераў – гэта злачынства. Дзядок змоўк і з сімпатыяй зірнуў на мяне. Я быў гэтым узрушаны, бо ніхто мне не спачуваў. Хіба толькі тая гаротная прастытутка з сутарэння. Я баюся цяпер прапаноўваць вам гэтую працу, сказаў па доўгім маўчанні стары. Чаму? Да таго ж я акурат шукаю працу. Ведаю. Але гаворка пра від працы... Я не хачу, каб вы прынялі яе толькі таму, што вы ў цяжкім становішчы. Калі ласка, скажыце мне, у чым справа. Добра. Але для майго заспакаення дамовімся, што калі вы не пагодзіцеся на маю прапанову, дам вам 2000 марак. Не выпадае мне браць грошы задарма. Наадварот, ад мяне можна ўзяць. Ведаю, што такое галеча. Мне таксама некалькі разоў людзі дапамагалі. А ў гэтым выпадку вы страціце час і надзею зарабіць. Добра. Што за праца? Дзядок выняў з бакавой кішэні піджака тоўсты канперт,
у якім было некалькі дзясяткаў здымкаў фармату паштоўкі, і падаў мне. Гляньце гэта. Тут па адным фотаздымку з розных серый. Ды нават з розных краін. Ёсць венскія, парыжскія, італьянскія і берлінскія. Я ўбачыў дзясяткі парнаграфічных здымкаў, на якіх былі сфотаграфаваныя разам мужчыны і жанчыны ў далікатных позах. На некаторых з іх былі толькі кабеты. Гэткія здымкі я бачыў некалькі разоў у сяброў. Яны не здзівілі і не зацікавілі. Затое я быў уражаны, што стары паказаў іх мне. «Вы прапануеце мне прадаваць такія здымкі?» – спытаў я. «Не. Для гэтага ёсць іншага роду агенты і агенткі, бо гэта ж рэчы нелегальныя, ды нават караныя. Зразумела, калі іх распаўсюджваць». «Дык у чым справа?» «Найперш, што вы скажаце аб гэтых здымках, аб іх узроўні?» «Яны вельмі грубыя». «Цудоўна. Цешуся з такога адказу. Ён сведчыць пра тое, што ў вас добры густ. А цяпер скажу вам, у чым справа. Я гэтыя рэчы прадаю за пасярэдніцтвам агентаў і агентак. Тавар прывожу з Варшавы. Дык вось, мой дастаўнік дае дарагі і грубы тавар. А можна ж за тыя самыя грошы дастаць тавар эстэтычны. Фотаздымкі добрыя, прыгожыя позы, творчыя дэкарацыі. Я размаўляў аб гэтым з адным гандляровым такімі здымкамі. Ён запэўніў мяне, што калі дам яму лепшы тавар, будзе мне плаціць оптам тую самую цану, якую плоціць за замежныя здымкі. Такія паштоўкі дарагія. Я купляю іх тузінамі ці нават дзясяткамі тузінаў, а мае агенты прадаюць пераважна паадзінкава. Звычайна такі фотаздымак каштуе 300 марак. Я прадаю іх агентам па 2000 марак за тузін. Сам купляю оптам, зразумела, нашмат танней. Цяпер я хачу паспрабаваць сам вырабіць некалькі серый такіх здымкаў, але на вельмі высокім узроўні. Я ведаю фатаграфію. У мяне ёсць дома студыя. Таксама маю вельмі добрую мадэльку. Калі знайду мужчынную мадэль, змагу неўзабаве пачаць работу. Я зразумеў, што стары хоча прапанаваць мне гэтую працу. Я зрабіў выснову з нашай размовы, што ён чалавек дасведчаны, разумны і ставіцца да мяне з сімпатыяй. Раней, напэўна, я не пагадзіўся б на такую дзіўную працу. Але цяпер мне было ўсё роўна. Мне трэба было нешта зарабіць, не звяртаючыся да крадзяжу, і датрываць да часу атрымання сумленнай працы. Акрамя таго, я адчуваў удзячнасць да чалавека, які паставіўся да мяне са спачуваннем і разуменнем. Ды нават збіраўся даць бескарысна трохі грошай, калі я не прыму яго прапановы. Я сказаў: «Ведаю, што вам трэба, і пагаджаюся не толькі дзеля заробку, але і таму, што вы да мяне добра паставіліся. Буду рады, калі вам прыдамся». «Цудоўна. Але баюся, што не здолею добра пазаваць разам з мадэлькаю. Вы навучыцеся кожнай позе. А пра мадэльку раскажу вам трохі падрабязней. Яна не маладая, але зграбная кабета. Параіў мне я адзін з маіх агентаў. Працуе пакаёўкаю ў гатэлі. Мілая, прыязная, інтэлігентная. Я зрабіў з ёю некалькі пробных здымкаў. Чароўна выглядае. Пазавала натуральна, без сарамлівасці і без какетства. Пагаджаецца пазаваць разам з мужчынам. Але патрабуе, каб на здымках нельга было пазнаць яе твар. Мне таксама хацелася б гэтага. Разумею і прашу не хвалявацца. Твары будуць схаваныя, а ў некаторых выпадках выкарыстаем крыху грыму. Але засяродзімся на іншай справе. У вас няма ўласнага пакою. Няма. Наогул няма дзе спаць, дзе адпачываць. А гэта важна. Можа, яшчэ сёння знайду вам танны пакой. Вы ўбачыце таксама маю студыю. Ён заплаціў афіцыянту, і мы выйшлі з сукерні. Камяніцу, у якой жыў дзядок, спраектаваў, відаць, нейкі вар'ят. А можа, будавалі яе без аніякага пляну п'яныя муляры. І выйшла з гэтага велічэзная 5павярховая скрыня з цэглы, якая мае малы крывы дворык пасярэдзіне. А ўсярэдзіне ўпхнутыя таямнічыя паверхні лабірынтаў з цёмнымі закуткамі і звілістымі калідорамі. Толькі лесвічная клетка была прасторная і светлая. Мы ўзняліся на 5-й паверх. Тыя дзверы, паказаў дзядок направа, вядуць у пакоі ўласніцы дому.
Гэтыя вядуць да пасобных пакояў і да бібліятэкі. А сюдою пойдзем да мяне. Узкім калідорыкам мы выйшлі ў шырокі калідор. Напрыканцы яго я ўбачыў вялікія падвойныя дзверы. Дзядок адчыніў іх і сказаў: «Тут жыву я. Зараз пакажу вам студыю». Мы ўвайшлі ў пакой, у якім было трохі мэблі, некалькі шырм, 2 экраны і 3 вялікія люстры. На тапчане ляжала кіпа драпіроўкі і некалькі кілімаў. На другім стале пры сцяне былі 2 рэфлектары. Пасярод пакою на трынозе стаяў вялікі фатаграфічны апарат. Побач на століку ляжалі некалькі альбомаў. На сценах віселі партрэтныя здымкі. Я звярнуў увагу на вялікі фотаздымак маладой дзяўчыны. У яе былі гладка зачасаныя назад цёмныя валасы і чорныя вочы пад доўгімі высока выгнутымі бровамі. Нос яе быў прамы, вусны малыя. Выраз твару у яе быў халодны і быццам бы пагардлівы. Я паказаў на той партрэт і сказаў: «Дзіўны твар, прыгожая, але што? Ледзяная і злая». «Так, гэта моя дачка. Якраз для яе працую. Яе маці памерла ў Ленінградзе. Толькі ў 20-м годзе мы прыехалі сюды. Давялося пачаць жыць нанова. Што яна дзіўная? Так, але злая? Наўрад ці. Зараз пакажу здымкі вашай партнеркі». Стары выцягнуў шуфлятку са століка і выняў 4 фотаздымкі паштовага фармату. Падаў мне. Я ўбачыў здымкі голай жанчыны на цёмным фоне. «Я не бачыў такой прыгожай мадэлькі ні на водным здымку», – сказаў дзядок. «Твар непрыгожы, а цела найпрыгажэйшае. Можа, я не буду пасаваць да яе?» «Я ўпэўнены, што ўсё будзе добра. Зрэшты, зробім зараз некалькі пробных здымкаў. Гэта дапаможа мне падрыхтаваць і прыдумаць першую серыю. Я гэтым трохі рызыкую. Цікавіць не толькі верагодны прыбытак у будучыні, але таксама хачу зрабіць сапраўды хорошыя здымкі». Дзядок зацягнуў на вокнах цёмныя фіранкі і запаліў электрычнае святло, выставіў цёмны экран і накінуў на тапчан чорную драпіроўку. За гэты час я раздзеўся і стаяў голы ў свеце 2 моцных рэфлектараў. Я намагаўся прыняць дакладна такія самыя позы, якія загадваў мне дзядок. Я бачыў, што ён з вялікім запалам дае мне парады. На працягу гадзіны работа была скончаная. Дзядок зрабіў за гэты час 6 фотаздымкаў. Я бачыў, што ён задаволены, хаця не бачыў здымкаў, бо збіраўся вырабіць іх пасля. Потым мы пайшлі да дамаўласніцы, стары пагрукаў, бо званок не працаваў. Неўзабаве з сярэдзіны пачуўся рыпучы голас. «Хто там?» «Гэта я, Равенскі». Затрашчэлі завесы, заскрыгаталі кручкі, забразгатаў ланцуг. «Крэпасць», – ціха кіўнуў Равенскі. Дзверы трохі прычыніліся, і ў шчыліне з'явілася недаверлівае вока і частка шчакі. «А, гэта вы?» Толькі пасля нас упусцілі ў цёмную вітальню. Засмярдзела нафталінам. «Калі ласка, тут трохі цёмна, але зараз», – рыпеў голас старой, якая старанна зачыняла дзверы. Мы ўвайшлі ў вялікі пакой, падобны да складу старой мэблі. Сценаў наогул не было відаць, бо засланялі іх вялікія старамодныя шафы і пукатыя буфеты. Сярэдзіну пакою заняў разны стол, наўкола якога стаяла некалькі цяжкіх крэслаў. Пад столлю вісела вялікая газавая лямпа, панаваў паўзмрок. Равенскі са старасвецкай далікатнасцю ў рухах прадставіў мяне гаспадыне. «Гэта мой знаёмы, дэмабілізаваны жаўнер. Шукае працу, намагаюся яму дапамагчы». Старая падала мне халодную кашчавую далонь, я назваў сваё прозвішча. «Брыгіда Жубжынская», – прадставілася яна, камічна выцягваючы губы. Цётка была дужа гаваркая. Яна безупынна лапатала, падчас пыталася, але не слухаючы адказу альбо адказваючы сама сабе, гаварыла далей. Да старога звярталася пані Равенскі. Пазней я даведаўся, што ён мае падвойнае прозвішча – Ардена Равенскі. Я пераважна маўчаў альбо коратка адказваў на пытанні. Затое дзядок і пані Жубжынская банальна
размаўлялі на тэмы дарагоўлі, надвор'я, квартарантаў. Нарэшце Равенскі сказаў гаспадыне пра мэту нашага візіту. Ён хоча зняць у яе толькі пакой, які раней належаў да кватэры старога. Яны называлі гэты пакой бібліятэкай. Са здзіўленнем даведаўся, што старая вельмі ахвотна пагадзілася здаць мне пакой. Сказала, што прызначыць мне малую кватэрную плату, бо ёй патрэбна, каб бібліятэка была заселена. Жубжынская пайшла па ключы, бо збіралася паказаць мне пакой. Па праўдзе, сказаў Равенскі па яе адыходзе, яна павінна даплаціць вам за пражыванне ў той сярэднявечнай зале. Там, прабачайце, адбываліся нейкія нязвыклыя рэчы. З'яўляліся духі, здані, былі кватаранты, але хутка ўцякалі адтуль. Бабцы гэта не на руку, бо ўсе баяцца жыць у суседніх пакоях, і яна сама ў страху. Гэтая заля раней належала да майго жытла, і тады нічога там не страшыла, але была мне непатрэбная. Цяжка вытапіць яе ўзімку і прыбіраць, бо вялікая. Таму адмовіўся ад яе. Ложак так сама тамака велічэзны. Ёсць сеннікі, падушку, коўдры і 2 прасцірадлы на першы час я вам падкіну. А што да тых духаў, дык не ведаю. Гэта ўжо вашая справа. Я сказаў Равенскаму, што вельмі люблю духаў і ўмею добра з імі жыць. Ніводнага ніколі не пакрыўдзіў, таму не дакучалі мне нават у сутарэннях і на гарышчах. Калі старая вярнулася з вялікім жмутам ключоў у руцэ, мы выйшлі ад яе на лесвічную клетку. Равенскі сказаў мне, каб пасля я зайшоў да яго па пасцелю. Потым ён сышоў ад нас. Я ж у таварыстве ўласніцы дому увайшоў у цёмны калідор, з левага боку якога было 2 дзвярэй да малых асобных пакояў. Насупраць убачыў вялікія падвойныя дзверы. Старая адчыніла іх, але не ўвайшла першая, толькі рухам рукі і нахілам галавы запрасіла мяне, кажучы: «Прашу, калі ласка». Я ўвайшоў у панурую залю з 2 вокнамі і зашклёнымі дзвярыма, якія выводзілі на балкон. Тут было змрочна, бо вокны і дзверы засланялі з бакоў цяжкія зялёныя завесы, а шпалеры на сценах былі цёмныя. Падлога таксама была цёмная, выкладзеная з дубовага паркету. Адзін кут залі займаў старасвецкі камін з жалезнымі кратамі. Пры 2 сценах стаялі 4 велізарныя зашклёныя шафы, напоўненыя кнігамі. Над імі і ўздоўж іншых сцен вісела некалькі дзясяткаў мужчынскіх і жаночых партрэтаў. Некаторыя з іх былі вельмі старыя. Пані Жубжынская паказала мне кашчавым пальцам на партрэт, падвешаны над ложкам, і сказала: «Гэта мой муж. Нядаўна памёр. Учора была 2-я гадавіна яго смерці. Вечны спачын». Яна пачала ціха прамаўляць малітву. Я разгледзеў напісаны алеем партрэт мужчыны. У яго былі чорныя вочы, злёгку прымружаныя, валасы таксама былі чорныя, на вузкіх вуснах застыла з'едлівая усмешка. Нос тонкі і доўгі. Гэты твар пакідаў благое ўражанне. Калі я рухаўся па залі, яго вочы здаваліся мне, сачылі за мной. Мэблі тут было няшмат. Стол, рукамыйнік з авальным люстрам, шафа на адзежу, некалькі крэслаў і велічэзны ложак. Уся мэбля была разная, і было ёй, бадай, больш за 100 год. «Вам падабаецца пакой?» – спытала гаспадыня, свідруючы мяне вострымі вочкамі. «Для мяне ён завялікі», – сказаў я, – «але я ахвотна тут пасялюся». Яна выняла адзін ключ са жмуту і ўручыла мне. «Вось, трымайце ключ ад свайго пакою. А што патрэбна для прыбірання, знойдзеце на кухні. Ёсць там кран з вадою і ракавіна. Служка дасць вам кубак на чыстую ваду, вядро для бруднай пад рукамыйнікам». Гаспадыня сышла, а я падаўся ў пакоі Равенскага. Стары падрыхтаваў ужо для мяне вялікую коўдру, падушку і 2 прасцірадлы. Сказаў: «Трымайце на пачатак. Галоўнае, што ёсць дзе спаць». Я падзякаваў яму і занёс пасцелю ў свой пакой. Заслаў ложак, зрабіў гэта старанна, як у войску. Даўно не меў уласнага кута, бо жыў альбо ў казармах, альбо ў шпіталях, калі лячыўся ад ран, альбо пад голым небам. Цяпер адчуў сябе гарадскім жыхаром. А поўдні наступнага дня зайшоў да Равенскага, які ўчора сказаў, што на наступны дзень вырабіць здымкі. Я трохі непакоіўся, бо баяўся, што вынік
майго пазавання будзе марны. Дзядок, аднак, весела мяне прывітаў, пацёр далоні і сказаў трыумфальна: «Мы выканаем цудоўную серыю. Цяпер я цалкам упэўнены ў поспеху. Зараз пакажу вам здымкі». Выняў з шуфляды 2 каперты, у якіх былі мае і мадэльчыны фотаздымкі, паказаў мне іх і пачаў тлумачыць іх перавагі. Урэшце сказаў: «Цяпер сонечныя дні. Можа, захочаце пазагараць на сонцы, але загар мусіць быць роўны. Таму трэба загараць голым. Ёсць добрыя месцы для гэтага ў закрыце. Рэч у тым, што цела мадэлькі белае, як гіпс. Вы значна цямнейшы за яе. Калі вы загарыце, будзе прыгожы кантраст. Мяне цэлыя дні вольныя, я пастараюся загарэць, калі распачнём працу. За тыдзень, у наступны чацвер, ці не захутка. Мяркую, часу хопіць». У той самы дзень Равенскі выдаў мне 3000 марак як задатак. Гэта мяне вельмі ўсцешыла, асабліва калі я пачуў, што за кожную серыю здымкаў буду атрымоўваць па 5000 марак. А жыла надзея, што здолею сумленна перацярпець перыяд без сталай працы. Заўтра ранкам я пайшоў у закрэт і знайшоў зацішны куток, дзе мог загараць голым. Тут ціха і спакойна, сонна цурчыць вада. Сонца палівае мяне цёплай хваляй прамення. Ляжу нашмараваны крэмам, які даў мне ўчора Равенскі, прамружваю вочы і слізгаю позіркам па зіходкай паверхні вады. З удзячнасцю думаю пра дзядка, які дапамог мне знайсці пакой і на пэўны час даў магчымасць зарабіць на жыццё. Думаю таксама аб гаспадыні кватэры. Яна падаецца мне дзіўнаю і нават ненармальнаю. Сёння ранкам яна пагрукала да мяне. Я адчыніў дзверы і ўбачыў Жубжынскую. Яна дапытліва свідравала мой твар, быццам бы хацела вычытаць з яго нешта незвычайнае. «Як вам спалося?» – запытала мяне, уваходзячы ў пакой. «Вельмі добра. Нічога вас не непакоіла?» «А нешта мусіла непакоіць?» Усмешка прамільгнула на яе твары. «Можа, ложак незручны?» «Наадварот, вельмі зручны. А што тычыцца арэнды за кватэру, то я паспрабую заплаціць як найхутчэй. Але ж зусім гэтага не патрабую. Пакуль у вас няма працы, жывіце бясплатна. Я хачу, каб гэты пакой не быў пустым, бо яго могуць абакрасці. А гэта ўсё», – паказала далонню на кніжкі ў шафе і партрэты, – «з'яўляецца для мяне дарагой сямейнай рэліквіяй. Учора ўвечары другі раз я бачыў Равенскага. Ён прынёс мне 2 ручнікі і бялізну. Потым мы доўга размаўлялі. Збольшага гаварыў ён, а я слухаў з вялікім зацікаўленнем. Стары дзіўна казаў, часам захопліваўся і рабіў гэткія жэсты, быццам бы прамаўляў да вялікай аўдыторыі. Я пачуў ад яго шмат цікавых рэчаў, але не магу яго добра зразумець. Ён цынік і мараліст, радыкал, але і кансерватар. Ён сабраў мноства спрэчных ідэяў і поглядаў, стварыў з іх незвычайныя цэлыя і ўмее лагічна злучаць супрацьлеглыя паняцці. Ён уражвае мяне гэтым і дзівіць, але забаўляе, можа нават вучыць. Я расплюшчваю вочы, ляжу на гарачым пяску, бачу водную роўняць і другі бераг ракі, што плавіцца на сонцы, заліты плынню сонечных променяў залацісты ўзгорак. З берага пахілілася да ракі пашарпаная вятрамі сасна, трохі далей нахіленая хатка рыбака, на плосе сушацца сеткі, над дахам, што парос імхом, разліўся сакавіты глыбокі блакіт неба, над паверхняй вады лёгка трымціць паветра, з-за плоту выйшаў велічэзны сабака, спыніўся, аблізваючы пысу чырвоным языком, паволі крочыць да ракі. Некалькі разоў ляніва лыкнуў вады і сеў на беразе. Мае гэткую міну, быццам бы толькі што разгадаў заблытаную крыжаванку. Праз хвіліну лёг і закрыў лапаю вока ад сонца. Таксама загарае. Ціша. Усё замерла ў нерухомасці. З-за рыбаковай хаціны вылецела варона. Дасягнула сасны і цяжка села на сухой галіне. Зусім выразна бачу, як выпрастоўвае грудзі, уздымае ўгору ўзброеную доўгай дзюбай галаву і расхінае крылы ў бакі, паўтараючы рытмічна гэтыя рухі. Робіць дыхальнае практыкаванне. У поле майго зроку з'яўляецца новая постаць. Ад дому рыбака сцежкаю да рэчкі ідзе хлопчык гадоў 10, басанож.
Мае акруглы тварык і ўскудлачаныя светлыя валасы. На руках ён нясе кота, лашчыць яго галоўку. Падыходзіць да вады, выцяў нагою сабаку, які неахвотна забрахаў 2 разы магутным басам, але месца не саступіў. Хлопец стаіць на беразе вяллім і песціць кота. Заўважыў, што ён мае ў руцэ шнурок. Завязвае яго на шыі кота. Ён робіць гэта пад подступам. Узняў вялікі камень і ўмацаваў яго на другім канцы шнура. Увайшоў у ваду пасцёгным. Раптам кінуў перад сабою кота з прывязаным да яго шыі каменем. Жывёла роспачна заенчыла, камень плёхнуўся ў ваду, і зараз жа за ім патанула і цела кота. Енк перарваўся. Там было, мабыць, не вельмі глыбока, бо вада віравала пэўны час. На паверхню ракі выплывалі бурбалкі паветра. Потым вада супакоілася, схаваўшы дасканалае забойства. Сонца гарачай пяшчотай абдымае зямлю. Ціша. Лянотна пазірае на супрацьлеглы бераг. Выглядае, як саладжавая акварэль. Пагоркі, сасна, бірузовае неба, залацісты пясок, сабака і харошы твар хлопчыка. А яго аблічча анёлка. Жыццё цудоўнае, усе добрыя. Сустракаю позірк блакітных вачэй. Ён блукае па маім голым целе. Мне робіцца холадна. Наконец 4-й часткі. До сустрэчы, до новых частак.